Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. Да Бога кличем мы с тобой, Магнификат, о Мария, Ты, Мати Наисвятейшая, нам Збавцу Иисуса дала. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. И за покору возлюбил Тебе сам Бог, о Мария, утеловился и помер, людьми прибитый до крыжа. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, Мария, и мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пане за вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, переживаем сегодня 19 снежня. Трываем у адвентовых реколекций. Сегодня другі день адвентовых навукаў. Прагнем скарыстаць як мага лепш з гэтага часу святой радасці, часу чакання і падрыхтоўкі да ўрачыстасцяў Божага нараджэння. Святая імша, у якой мы сёння ўдзельнічаем, будзе ахвяравана у інтэнцыі Тадэвуша Барткевіча з аказыі юбілею. Будзем маліцца за яго, давяраючы яго Божай апецы, прасіць, каб Пан Бог умацаваў яго веру, каб адрыў яго патрэбнымі ласкамі, здароўем, благаславіў яго на жыццёвых шляхах, а таксама ахінуў апекай усіх яго родных і блізкіх, таму што сэрца кожнага чалавека, напэўна, перажывае за тых, хто яму блізкі, дарагі і любы. Прагнем таксама прасіць заступніцтва Найсвяцейшай Багародзіцы для Тадэвуша. На пачатку перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі, недасканаласці нашага жыцця, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Змилуйся над нами. Пане, змилуйся над
над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже, праз нараджэнне Твайго Сына з Найсвятейшай Панны Марыі, усяму свету аб'явілася Твая слава. Учыні, каб мы непарушна захоўвалі веру ў таямніцу ўцелаўлення і славілі яе адданай з любоўю. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читание книги Суддів. У те дни был человек один, Сараа, с поколения Дана, по имени Монаах. Жонка ягоная была бесплодная и не могла народить. З'явился жонцы анёл Пана и сказал ей: «Вось ты бесплодна и не можешь народить, але зачнешь и народишь сына. Тому теперь будь осторожный, не пи вина и хмельного напою, не споживай ничего нечистого, бо ты зачнешь и народишь сына, и бритва не докранется до головы ягоной, бо хлопец гэты будзе Божьим Назареем от самого улоня, и ён пачне выбавлять Израиль з рук филистимлянов. Пошла жонка и сказала мужу своему: человек Божий приходил до меня, и выгляд его был, як выгляд Божьего анёла, полный величи. Я не спытала у яго, адкуль ён, и ён не назвал мне имени своего. Ён сказал мне: вось ты зачнешь и народишь сына. Тому не пи вина и хмельного напоя, не споживай ничего нечистого, бо хлопец гэты будзе Божьим Назареем от самого улоня аж до своей смерти. И народила та женщина сына, и дала ему имя Самсон. Рос хлопец той, и благословлял яго Пан, а Дух Пана пачаў дзейнічаць у ім. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Буду я славить величь Твою, Пане. Буду я славить величь Твою, Пане. Будь мне скалою пристанища, где я мог бы заўсёды сховаться. Ты загадаў ратаваць мяне, бо ты скала моя и моя твердыня. Боже мой, вызвали мяне з рук безбожного. Буду я славить величь Твою, Пане, бо Ты моя надея, Боже мой, Пане. Ты спадзяванне маё з маладосці маёй, на Тебе опираюся я от улоня. З улоня маці Ты вывеў мяне.
узгадаю Твою справедливость толькі Твою. Божа, Ты вучыў мяне з маладосці маёй, і дагэтуль я цуды Твае абвяшчаю. Буду я славіць велич Твою, Пане. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Корань єси, який стоїш, як знак для народа, больш не спазняйся, прийди нас збавить. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія поводле Луки. Хвала Тебе, Пане. У часы Ірада, караля юдэйскага, быў адзін святар па імені Захарыя з роду Абія. Жонка ягоная была з роду Аарона, і было імя яе Альжбета. Абодва яны былі справядлівымі перад Богам, жывучы беззаганна паводле ўсіх запаведзяў і наказаў Пана. Але не мелі дзіцяці, бо Альжбета была бясплодная. Былі яны ўжо ў старым узросце. Калі Захарыя па вызначанай чарзе выконваў святарскае служэнне перад Богам, яму паводле святарскага звычаю выпаў лёс увайсці ў святыню Пана, каб кадзіць. Усё ж мноства народу малілася звонку падчас каджэння. І з'явіўся яму анёл Пана, які стаяў з правага боку кадзільнага ахвярніка, і збянтэжыўся Захарыя, калі ўбачыў яго, і страх ахапіў яго. Анёл жа сказаў яму: «Не бойся, Захарыя, бо выслухана просьба твая, і жонка твая Альжбета народзіць табе сына, і назавеш яго імем Ян. І будзе табе радасць і вяселле, і шмат хто ўзрадуецца нараджэнню ягоннаму. Бо ён будзе вялікі ў вачах Пана і не будзе піць ні віна, ні хмельнога напою, і напоўніцца Духам Святым яшчэ ва ўлонні маці сваёй. І многіх з сыноў Ізраіля навярне да Пана Бога іхняга. І пойдзе перад ім у духу і моцы Іллі, каб звярнуць сэрцы бацькоў да дзяцей, непаслухмяных да разважлівасці справядлівых, каб падрыхтаваць для Пана народ дасканалы». І сказаў Захарыя анёлу: «Па чым я пазнаю гэта? Бо я стары, і жонка моя ў старым узросце». І сказаў анёл яму ў адказ: «Я, Габрыэль, стаю перад Богом і пасланы гаварыць з табою і абвясціць табе добрую вестку. І вось будзеш ты маўчаць і не зможаш гаварыць да дня, калі гэта станецца, за тое, што ты не паверыў словам маім, якія збудуцца ў свой час». Народ жа чакаў Захарыю і дзівіўся, што ён затрымліваецца ў святыні, а калі ён выйшаў, не мог гаварыць з імі, і яны пазналі, што меў аб'яўленне ў святыні. Ён жа гаварыў з імі на мігах і заставаўся нямым. Але калі скончыліся дні служэння ягонага, ён вярнуўся ў свой дом.
Пасля гэтых дзён зачала Альжбета, жонка ягонная, і укрывалася 5 месяцаў і казала: «Так учыніў мне пан у тыя дні, калі глянуў на мяне, каб зняць з мяне ганьбу сярод людзей». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Похвален Єсус Христос. Як ваші справи? Що доброго здарилося за вчорашній вечір і сьогоднішній день у вас? Все добро? Хотілося б, напевно, розказати, правда, більше, чим просто кивнути або просто усміхнутися. Але, на жаль, ми маємо з вами таку можливість тільки один говорити у мікрофон, а всі далі трошечку стоять. Кане у Христі. Але ахвота, яна рэч такая, которая порой мобилизуе нас до чынення пэўных крокаў наперад. Ведаеце, аднойчы меў магчымасць размаўляць з пэўным чалавечкам на тэму жыцця сужанскага і прызнае так, што, ведаеце, хіба што нашаму сужанству будзе, конец. Бо я прывыкшы так, што я размаўляю, я вырашаю ўсе, якія складаныя абставіны, перш за ўсё сама. А потом, калі яшчэ ўжо не дам рады, тады магу звярнуцца да свайго мужа. Але перш за ўсё, калі штосьці прыйдзе да мяне, якаясьці інфармацыя, то я гэта вырашаю. Я прыглядаюся да гэтага ўсяго, мераю свае сілы, прыглядаюся, якія можна зрабіць крокі, каб усё ж такі гэта вырашыць, і раблю. І ведаеце, у 90%, а то і больш мне атрымліваецца. І хіба што з гэтай прычыны мая сям'я распадзецца. Навошта, каханыя ў Хрысце, кажу вам гэты прыклад? Бо сёння мы ў першым чытанні ў кнігі Суддзяў чуем з вами аповед пра монаха з пакалення Дан і жонкі ягонай, якія абыдва ў старэйшым узросце. Але мы бачым з вами з гэтага аповеду кнігі Суддзяў, што анёл зварочваецца да жанчыны і кажуць, перш за ўсё усведамляе ёй: «Я ведаю, што у цябе такая бяда. Я ведаю, што ты не можаш нарадзіць патомства. Але не турбуйся. Бог прыняў тваю ахвяру, і вось аб'яўляю табе, што ты будзеш мець сына». Каханыя ў Хрысце, найцудоўнейшая вядомасць, якую атрымала гэтая жанчына, гэта менавіта, што яна стане ў хуткім часе маці. Але мы бачым з вами, што гэта інгерэнцыя такая была наднатуральная ўвогуле, што анёл зварочваецца да жанчыны. Справа незразумелая. Справа, якую немагчыма акрэсліць, што вось хтосьці канкрэтна прыйшоў і вось нешта мне аб'явіў. Але яна, мы бачым з вами, першае, што чыніць, гэта ідзець да свайго мужа, каб з ім размаўляць аб гэтай справе. Не вырашае ў сваёй галаве, не вырашае ў сваім сэрцы, не шукае якіхсьці канкрэтных рацыянальных пацвярджэнняў альбо шляхоў, як гэтым усім быць. І ўвогуле, як прыйсці мужу сказаць, там мне нейкі аб'явіўся і сказаў, што я буду мамай. Это што такое? Як гэта паняць? Каханыя ў Хрысце, яна без страху, але з вялікім даверам да мужа свайго прыходзіць і раіцца з ім. Ведаеш, вось такія абставіны адбыліся.
як мы на гэта будзем з табою глядзець. Але ён мне параіў, паколькі я атрымаю гэтае благаслаўленне, я павінная, і ты павінен адмовіцца ад віна, адмовіцца ад хмельнога напою, адмовіцца ад нячыстай стравы. Мы павінны скласці ахвяру. Навошта? Па-першае, што Бог прыняў іхную малітву, і па-другое, што гэты сын мае сваё прадвызначэнне, Бог яго выбраў дзеля вялікай місіі дапамогі ў вызваленні народу ізраільскага ад філістымянаў. Мы чуем з вами аповед пачацця гісторыі жыцця Самсона, які быў Богам выбраным чалавекам, які быў адораным вельмі наднатуральнай моцаю, і сімвалам гэтага запавету паміж Богам і Самсонам гэта былі доўгія валасы. Але гэта толькі знешні сімвал. Бо калісьці памятаю, калі з моладдзю размаўлялі на тэму Самсона, кажуць, а вон-то у нас самсанята такія бегаюць, бо хлопцы не стрыжаныя з доўгімі валасамі, кажа, ось самсанята такія лётаюць. Ну, моды такія цяпер, што зробіш? Каханыя ў Хрысце, знешні знак сённяшняй моды гэта трошечку іншая справа, а тут мы бачым вельмі сур'ёзную падыход. Дзеля якогасьці добра, і хоць нават сваім розумам я не разумею, бо анёл мне аб'яўляе, што сын мой будзе выбраны на справядлівага і ратавальніка народу пакалення Ізраіля, мы павінны таксама скласці сваю ахвяру для добра гэтага нашага будучага сына. Зразумеюць гэта бацькі, калі для добра свайго дзіцяці вы адракаецеся ад выгоды сваей, вы адракаецеся ад сну, ад камфорту, ад ядзення ў розных, ад забаваў розных. Чаму? Ну, бо для нашага дзіцяці трэба, каб было ўсё найлепшае. Мы маем гэтую думку вельмі такую на перспектыву у будучым на гэтага дзіцяці. Мы жадаем толькі найлепшага, але гэтае лепшае, на жаль, вельмі шмат каштуе. Мы аперыруем гэтымі справамі матэрыяльнымі, што вось, калі я не адкладу чагосьці, якогосьці рубля, калі сабе в ушчэрап не зраблю, то яму я нічога не дам. І мы бачым з вами, што Манаах і ягоная жонка таксама ад камфорту павінны былі адказацца, не піць ні віна, ні хмельнога напою, ні есці нячыстага, дзеля таго, каб запавет з Самсонам спраўдзіўся, выканаўся, і ў будучым жыцці яго зрэалізаваўся, каб насамрэч ён быў бы вялікім чалавекам, як гэтага патрабуе Пан Бог, да чаго паклікаў яго Пан Бог. Мы бачым з вами першае чытанне, якое нас заахвочвае да пэўнага адрачэння для лепшай якосці мэты. Распачаўшы адвент, мы з вами таксама дзеля таго, каб ачысціць нашыя сэрцы, дзеля таго, каб падрыхтаваць Богу як найлепшае месца, мы бярем сабе якесьці формы адрачэнням, ці пастановы, што я буду працаваць, я больш памалюся, я менш буду глядаць тэлебачанне, я буду сціплейшы ў размовах, я буду менш есці салодкага, ці чагосьці. Гэта адрачэнне ад майго камфорту ў пэўным сэнсе, дзеля чаго? Каб быць трошечку свяцейшым, каб быць трошечку лепшым, каб трошечку больш святла Божага маго прайсці ў маю душу, і каб мы маглі адзін аднаму спакойна усміхнуцца з чыстым сэрцам, поўных любові і радасці Божай. Каханыя ў Хрысце, гэтак кніга суддзяў нас заахвочвае.
гэтак захвочвае нас і паслуга Касцёла, да таго, каб мы мелі гэтую свядомасць, што дзеля большай якойсьці дасканаласці мы павінны штосьці сабе абмежаваць, ахвяраваць. Як, напрыклад, пан Езус вельмі часта карыстае з прыкладу вінаграднай лазы. Калі вінаградная лаза прыносіць плод, што з ім трэба рабіць? Звычайна. У адной з парафій адказалі вельмі проста. Пытанне было такое самае. Што трэба зрабіць з вінаграднай лазой, калі яна прыносіць плод? Сказалі очень проста. Надо віно рабіць. Ну, правильно, вино. Только у вуснах пана Езуса было трошечку іначай, што калі прыносіць вінаградная лаза вінаград, то вінаградар ачышчае гэтую вінаградную лазу яшчэ больш. Дзеля чаго? Каб яна прыносіла яшчэ больш добрых пладоў. І яшчэ больш. Ёсць вось гэтая ахвяра, адрачэння ад свайго камфорту, ад росту, прычынення пэўнага такого цярпення, дзеля таго, каб прынясці яшчэ больш эфекту Божага жыцця, большых пладоў, лепшых пладоў, святасці, дабрыні, любові, адказнасці і шмат іншых спраў, якія так нам патрэбныя у жыцці прыватным і супольным, сямейным, там, дзе мы працуем, дзе мы жывем, і з іншымі людзьмі так. Хане ў Христе інакш не атрымаецца. І другая справа, аб якой сёння нам евангеліста Лука апавядае, Бог вуснамі евангеліста. Гэта Захарыя і Альжбета. Вельмі файна святы Лука апісвае увогуле ўсё поўнасцю адносна жыцця Захарыі з Альжбетай і адносна ўжо той справы, аб якой яны турбаваліся і ўжо амаль што гублялі надзею. Па-першае, гэта жыццё Альжбеты і Захарыі. Як вы пачулі, што яны, будучы ў старэйшым узросце, яны былі Богу верныя і справядлівыя. Ведаеце, каханыя, я себе лічу маладым, і так сабе парой задаю такое пытанне, што а як так можна пражыць усё сваё жыццё у справядлівасці і вернасці? Як захоўваць так сваё жыццё, каб ніколі не парушыць аніводнай запаведзі Божай? Як быць верным, Божа? І вось, каханыя ў Христе, а як быць верным тады, калі ўсё не так і ўсё не тое? Калі атмасфера вакол цябе наадварот яшчэ больш спрыяе толькі нявернасці тваёй, як тады вернасць захаваць? А як захаваць Богу вернасць, асабліва тады, калі ты ў жыцці сваім памыліўся, і ўсе цябе асудзілі, сказалі, вось ты які нікчомны, вось які ты дрэнны, вось ты які ціпа святоша, а на самой справе вот табе як. Як быць з гэтым тады? Бо мы чуем з вамі, што Альжбета, калі апынулася ў стане благаслаўлёным, яна сказала такія словы. Укрывалася яна 5 месяцаў і казала, так учыніў мне пан у тыя дні, калі глянуў на мяне, каб зняць з мяне ганьбу сярод людзей. З двух бакоў Альжбета перажывае вялікую трагедыю жыцця. Первы бок – гэта боль сэрца, бо няма патомства. Я жыву з мужам, але Бог не даў мне гэтага благаслаўлення. І гэта велізарная трагедыя. Як жыць? Як? Каму ўсё? Як быць увогуле? Мы не разумеем, мы Богу, Божа, мы верныя табе, і ты гэта бачыш. Як так сталася? А з другога боку гэта людзі, тыя, якія бачаць, тыя, якія асуджаюць,
тыя, якія тыкаюць пальцам, тыя, якія смяяцца за спіной, тыя, якія усміхаюцца ехідна, якія маюць сваіх дзетак і смяюцца і вытыкаюць, а ты вось такая нікчомная. Хай у Христе Пану, браты і сёстры, вось хто даў права людзям асуджаць Альжбету і Захарыю? Хто даў права сказаць, што яны нікчомныя, што яны грэшныя? Хто даў права ім зрабіць такі жэст, як паніжэнне годнасці чалавека? Ну хто? Бо мы бачым з вамі, што Бог ведае сэрца чалавека, і таму вуснамі Лукі акрэслівае стан Альжбеты і Захарыі як справядлівыя перад Богам. Чалавецтва іх акрэсліла як грэшнікаў, а Бог кажа, справядлівыя ў маіх вачах, бо ніколі не парушылі аніводнай запаведзі, ані аднога наказу. Як лёгка асудзіць чалавек чалавеку. Як цяжка супрацьстаяць у гэтым моманце гэтаму злу і казаць, Божа, я застаюся ўсё роўна табе верным. І як кайфова потом смакаваць Божай узнагароды. Мы бачым з вамі, як Захарыя, будучы святаром, выконваючы абавязак святарскі, прыходзіць у святыню, каб скласці ахвяру каджэння, і вось тут распачынаецца гэты ўвесь кайф, хоць ён не разумее. І мы бачым з вамі, што і сам збянтэжыўся і не ведае, як сябе паводзіць перад Богам, хоць у сваю чаргу мы чуем з вамі з вуснаў Лукі, што Захарыя з'яўляецца тым святаром у старэйшым узросце. Вот кажуць, старэйшы чалавек мудры. Інтарэсна, адкуль гэта мудрасць у старэйшага чалавека бярэцца? Правільна, з ашыбачнай маладосці. Там гузы набіваем мы парой, а жыццё нас так павучыць, і мы становімся мудрымі. І вось глядзіце, чалавек мудры, бо ўжо старэйшы, чалавек, які сутыкаецца з Богам сам на сам, прыходзячы ў ахвярнік, складаючы ахвяру каджэння. Той, які выходзіць да людзей, павучае і кажуць, калі надта цяжка вам у жыцці, даверцеся Богу. Калі не маеце надзеі, даверцеся Богу. Калі цяжкія абставіны сціснулі вам горла, даверцеся Богу. Калі не ведаеце, як паступіць, даверцеся Богу. Захар'яшу хочацца сказаць, даверся Богу, бо ты з такім цяжарам прыйшоў у святыню, каб скласці ахвяру, з болем у сэрцы. Вы заўважылі гэты боль сэрца Захар'яша? З чым ён прыйшоў у святыню? Кожны з нас прыходзіў у святыню са сваім болем. Альбо з радасцю, напэўна, альбо Пану Богу мы дзякуем, альбо мы плачам. Перапрашаем, гэта рэч натуральная. Захар'я ж прынёс у святыню боль сэрца свайго і трагедыю. Яго няма патомства. Яго зневажаюць таксама. Думаем, што толькі Альжбета была вытыківана і казаная, што вон якая ты. Не, Захар'я ж тэж. І вось каханыя ў Христе, ён прыходзіць таксама да Бога з тым болем сэрцу, з непаняццем, як з гэтым быць, а можа нават на тым, ведаеце, раздарожжы такім, што, я справядліва выконваю ўсе запаведзі Божыя, я іду ў святыню, складаю ахвяру, але боль сэрца ў мяне ёсць, як правільна жыць. І мы чуем з вамі, як арханёл Габрыэль зварочваецца да Захар'яша з суцяшэннем. Не бойся. Перш за ўсё трэба супакоіць чалавека. Не бойся. Ты збянтэжыўся, ты не ведаеш, як жыць і як быць. Не бойся. Вось тут ідзе спраўджэнне майго даверу. Не бойся. Пан пачуў твае малітвы і прыняў тваю ахвяру.
і будзе ў цябе сын. Як рэагуе Захарыя? Да-да, я дарослы чалавек, нават ужо ў старэйшым узросце, а жанчына моя, жона моя, Эльжбета, далёка не маладзіца. Якія дзеці? Анёлік. І вось, каханыя ў Хрысце, недарма я заакцэнтаваў вам рэч тую, што святар в старэйшым узросце, мудры, і меў так блізкі кантакт з Панам Богам, і навучаў іншых, і раіў ім. Але грэх первородны з ім зрабіў таксама сваю шутку, што засумняваўся ён у словах анёла. Засумняваўся ён у аб'яўляемай яму праўдзе, што ён стане бацькам, што народзіцца ў іх сын, што назавуць яго Янам. Засумняваўся, бо ён вельмі рацыянальна да гэта падышоў. Ён быстренько прааналізироваў, што гэта немагчыма. А так недаўна людзям абвяшчаў, што для Бога няма нічога немагчымага. Захарыяшу, где ты, где твоя вера? Але любыя ў Хрысце мы не папракаем Захарыяша. Мы толькі з вами, прыглядаючыся да прыкладу Захарыяша, можам сябе там знайсці. Гэта не датычыць толькі выключна стану святарскага, чы сёстры законнай, чы якіхсьці праведнікам, якія заўсёды нас павучаюць, нашыя настаўнікі, во толькі так, а тут раптам апынуліся з другога боку акопу і трынк, і не знаем ўжо сябе, як паводзіць. Каханыя ў Хрысце Пану, апынуцца ў незразумелай сітуацыі, альбо ў недахопу даверу, альбо сказаць розуму свайму стоп, ёсць надзвычайная ласка, якая можа ўсё пазмяняць. І так кардынальна пазмяняць, што я буду вельмі здзіўлены, але прыемна здзіўлены. Калісьці памятаю, пэвен чалавек кажыць: ведаеце, прошы ксяндза, у такіх абставінах цяжкіх апынуўся, што я не знаў, ці я выцягну з гэтага дзела. І прыйшоў, кажуць, памаліцеся за мяне, бо варыянтаў надта мала. Прабачце, што не гавару вам да канца ўсёй сітуацыі, бо гэта на нашых землях здарылася. І вось, калі ксёндз запытаўся, ці верыш ты, што можна гэта будзе з гэтага выйсці з Божай дапамогай, ён усміхнуўся і сказаў: і пайшоў. Хіба што праз 2 месяцы ён патэлефанаваў, сказаў: Бог ёсць. Бо ўсё тое дрэннае, да якога я ўжо падрыхтаваўся, яно мінула нада мной, як фанера над Парыжам праляцела. Я не знаю, як так получылася. І вось сакраментальныя словы, якія ён сказаў, гэта Бог ёсць. І ўжо больш не было але канкрэтны адказ, што Бог ёсць і ён дзейнічае ў жыцці чалавека. Любыя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, мы бачым з вами, як Пан Бог даў Захарыі, Эльжбеце патомства, хоць гэта ўжо па-людску было ўсё перакрэслена і нават вырашана, што гэта бясплоднае, што ўсё, няма магчымасці. Але мы бачым з вами, што заўсёды трэба даць і Пану Богу магчымасць зрэалізаваць сваю любоў і дотык праявіць да нашых сэрцам. Трэба даць яму магчымасць. Так, нам хочацца, каб цяпер і зараз, сёння з раніцай мы з дзеткамі аб гэтым разважалі, што нам хочацца, каб цяпер і зараз гэта сталася. І каб сталася так, як нам хочацца. У выніку Захарыя і Эльжбета па столькі гадах, бо яны ўжо састарэлі, здарылася. Але дзякуючы таму, што яны былі верныя, асабліва ў выпрабаваннях, бо лёгка верыць, калі ўсе вераць, лёгка рукі скласці, калі ўсе так склаўшы, лёгка сесці, калі ўсе сядзяць, стаць на калены, калі ўсе стаяць. А ты зрабі гэта тады, калі ўсе кажуць на цябе: дурань, што ты робіш?
Нашто табе гэта? Ты перажагнаўся, нашто табе гэта? Вось тады быць верным. Як? І каханыя ў Хрысце, нам трэба даць час таксама і Пану Богу праявіцца ў нашым жыцці. Нам хочацца цяпер і зараз, і па-нашаму. Але пройдзе час, калі Пан Бог зробіць пэўныя жэсты ў нашым жыцці. І па якімсьці часе мы зразумеем, што гэты жэст Бога, ён намнога лепшы аказаўся, чым тое, што я надта хацелася мне. І па-мойму хацелася. Жэст Пана Бога, мудрасць ягоная, любоў ягоная, яна лепш ведае, што нам з вамі патрэбна дзеля таго, каб збавіць нашыя душы, каб мы маглі жыць і быць шчаслівымі. Ён лепш гэта ведае. Таму, каханыя ў Хрысце, мы рыхтуем свае сэрцы для таго, каб, прыйшоўшы да ясляў Пана Езуса, сустрэць там Хрыста, Бога нашага, сапраўднага, дзейснага, жывога, любячага, ахвярнага. Дзеля большай цэлі збаўлення чалавека Бог ахвяруе сваё жыццё. Для вышэйшай цэлі нашага збаўлення. Не сваёй дасканаласці, бо ён дасканалы, але дзеля таго, каб мы былі збаўленыя, ён ахвяруе сваё жыццё. Для які цэль у Бога? Ці ж ён не варты любові? Няхай гэтае пытанне нам на сённяшні вечар застанецца. Амен. Для Бога няма нічога немагчымага, таму з даверам прадставім яму нашыя просьбы. Молімся за святароў, каб таксама, як Ян Хрысціцель, яны старанна служылі Богу і людзям, Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за ўсе народы зямлі, каб яны маглі жыць і развівацца ў згодзе, ў супакоі, адпаведна Божай задуме Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія страцілі надзею, каб у Хрысце яны адшукалі сэнс і радасць жыцця, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за спадара Тадэуша, Барткевіча, у юбілейным часе ягонага жыцця і просім добрага Бога благаславіць гэтага чалавека, благаславіць ягоную сям'ю, аб узмацненне веры ягонай, аб Божую дапамогу ў штодзённасці на доўгія гады яго жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых памерлых родных і дабрадзеям, каб яны атрымалі вечную ўзнагароду ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб мы пастаянна ўзрасталі ў святасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай нашыя пакорныя просьбы і падтрымай сваёй моцай тых, каго мы даручаем Тваёй дабрыні праз Хрыста, Пана нашага. Ойче наш небесный, глянь на нас ласкаво, темрой свет покрытый, зло запановало. На заходе нашей силы не покинь нас, Боже милый, Збавца наш, мы Тебе чекаем. Хай світлом зазяє Збавцы народження, з краю і до краю людям на збавлення. Твоя ласка хай польється у наші хати, у наші серці, Збавца наш, мы Тебе чекаем. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославление и хвалу имя Своего,
а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Пане наш Боже, ласкаво узглянь на дары, на Твоим алтары складенные, и боской моцей Твоею освяти Тое, что мы слабые люди Тебе хвяруем, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. Духом Твоим Угору серці. зносим их до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Всемагутны, вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Яго прадказвалі ўсе прарокі. Дзева Маці насіла яго пад сэрцам з невымоўнай любоўю. Ян Хрысціцель прарочыў пра яго прыйсцё, абвясціў яго прысутнасць сярод людзей. Ён дае нам ласку з радасцю падрыхтавацца да свята яго нараджэння, каб знайсці нас, калі прыйдзе поўных удзячнасці у малітоўным чуванні. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і земля полная хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу. Вызнаем Твое воскресенье и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым,
стали одним телом и одним духом у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Уладзімірам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па ўсім свеце дзяцей Тваіх. Нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у єднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Бог так полюбил нас, что спаслал нам як Збавителя Своего одинородного Сына. Тому осмеливаемся казать: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злога. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя от граху и захаваныя ад усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи прыйсця збаўцы нашага Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, или на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей дарить Его спокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленные, покликанные на вечеру Его. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, и будзе аздароўлена душа моя. О, душа Христова, святи мяне, тело Христова захавай,
мяне. Кроў Христова напаі мяне. О, вода з боку Христова, абмый мяне. Мука Христова, умацуй мяне. О, добрый Езу, пачуй мяне. У сваіх ранах ратуй мяне. Не дазволь мне Цябе пакінуць. Ад ворага злога барані мяне. У гадзіну смерці пакліч мяне. І дазволь да Цябе прыйсці, каб са святымі хваліць Цябе. На веки вечные, амен. На веки вечные, амен. Езу, у сердце Ты моим радость збавлення мне открыл, стал для мяне крыницей ласк. Будь прославленный, Боже наш, что для Тебе учинить могу, как показать любовь мою, волю Твою завжди приймать і душу чистой заховать. Волю Твою завжди приймать і душу чистой заховать. Єзу, не покидай мяне, моя душа Тобой живе. У час терпения поможи вытрывать у Твоей любви. У час терпения поможи вытрывать у Твоей любви. Езу, дай силы, вяди до Айца мяне. Езу, дай силы, вяди до Айца мяне. Каб окунуся я у Яго крыніцы. Амен. Амен. Езу, дай силы, вяди до Айца мяне. Езу, дай силы, вяди до Айца мяне. Каб окунуся я у Яго крыніцы. Амен. Амен. Молимся. Усемогутный Боже, дякуючи Табе за спасланыя нам ласки просім, каб пабудзіў нас жаданне дароў, якія ў хуткім часе ад Цябе атрымаем, каб мы з чыстым сэрцам сустракалі свята нараджэння нашага Збаўцы,
які жыве і валадарыць на векі вечныя. Бачыце, на канцы крыху раратняга настрою вам на вечар. Дарагія, дзякую усім за супольную малітву. Запрашаю таксама заўтра паслухаць яшчэ рэкалекцыйную навуку, таксама хто усе 3 дні скарыстае з рэкалекцый, касцёл дае магчымасць атрымаць поўны адпуск за удзел у гэтых пабожных практыках. Дзякую таксама ксяндзу Юрыю за Слово Божае. Найлепшыя словы віншавання для спадара Тадэуша, заказы юбілея, і прыміце Божае благословлення. Пана з вами. И с Духом Твоим. Няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокой Христа. Дякуем Пану Богу. Хутка Пан Бог прийде, со святыми к нам прибуде, и світло всім заясніє. Аллилуйя, аллилуйя. Хутка Пан Бог прийде, со святыми к нам прибуде, и світло всім заясніє. Аллилуйя, аллилуйя. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Теперь и завсёды, и на веки вечные. Амен. Святый Арханёле Михале, бережи нас у змаганні, будь нам обороною супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, моцею Божою скинь у пекло сатану і інших злих духов, які на згубу душов снують по світі. Амен. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен.